Добрый день, мои маленькие слухачи. Усё бліжэй галоўнае зімовае свята Новы год, якое вельмі чакаюць не толькі дзеці, але і дарослыя. Бо Новы год час цудаў, час падарункаў і святочнага настрою. Ці верыце вы ў Деда Мороза? Калі не, то прапаную вам паслухаць аповед Кацярыны Хадасевіч-Лісавай пад назвай «Навагодні цуд». Малы Сяргейка прыйшоў з дзіцячага садка пасля навагодняга ранішніка і пахваліўся старэйшаму брату Володзю. А да нас на свята прыходзіў сапраўдны Дед Мороз. Частаваў цукеркамі, вадзіў з намі карагод, спяваў песні, а галоўнае, абяцаў прыйсці навагодняй ноччу. Малы ты яшчэ, братка, не бывае ніякага Деда Мороза. Не мані, я сам бачыў. Каго бачыў? Адна з выхавацелек перапранулася, начапіла бараду, узяла мех з цукеркамі, а вы памерылі. Усе нашы выхавацелькі былі на ранішніку. Ледзь стрымліваў слёзы Сяргейка. Вось пабачыш, Дед Мороз нам падарункі прынясе. Падарункі пад ёлку нам бацькі заўсёды кладуць. Сяргейка пакрыўдзіўся, пайшоў у свой пакой. Старэйшы брат вельмі засмуціў яго. Аднак малы цвёрда вырашыў дазнацца. Няўжо гэта ўсё выдумкі? У навагоднюю ноч Сяргейка з усіх сіл стараўся не заснуць, каб не прапусціць сустрэчы з Дедам Морозам. Ён вельмі стаміўся і апоўначы прылёг адпачыць на канапу. Бацькі пайшлі павіншаваць суседзяў, а Володя ўжо спаў у сваім пакоі. Сяргейка трымаўся з апошніх сіл, але вочы заплюшчваліся самі сабой. Можа, і няма ніякога Деда Мороза, засумняваўся малы. Сяргейка расчаравана ўздыхваў і ўжо хацеў ісці ў свой ложак, як раптам на балконе пачуўся нейкі шум, потым ціхенька адчыніліся балконныя дзверы. І ў залу увайшоў самы сапраўдны Дед Мороз. За сабой ён цягнуў такі вялікі мех з падарункамі, што доўга не мог праціснуцца. Сяргейка баяўся варухнуцца, бо госць нібыта і не заўважыў яго. Дед Мороз паклаў пад ёлку падарункі і прысеў на хвілінку адпачыць. «Ну, час рухацца далей», – сказаў ён сам сабе. «Мяне яшчэ шмат дзяцей чакае». У гэты момант Сяргейка вырашыў гукнуць Володзю, каб той на свае вочы пабачыў сапраўднага Деда Мороза. «Володька! Володя!» з усяе моцы закрычаў хлопчык. Перапалоханы госць кінуўся з мехам да дзвярэй балкона. Сяргейка хацеў схапіць старога за край футра, але зачапіўся, паваліўся на падлогу і прачнуўся. Напэўна, мама не захацела будзіць яго і пакінула спаць на канапе. «Няўжо я праспаў усю ноч?» – абурыўся малы. «І Дед Мороз мне толькі прысніўся». «Твоя правда, Володя, мабыць, няма яго. Там стаялі менавіта тыя падарункі, якія пакідаў начны госць». Пацёр хлопчык лоб, потым радасна усміхнуўся і сказаў: «Дзякуй, дзядуля! Прыходзь да нас і на наступны год». Вы ўсё яшчэ не верыце ў Деда Мороза? Віншую вас з надыходзячым Новым годам і жадаю вам моцнага здароўя, шчасця і поспехаў. Верце ў цуды, і хай цуды напоўняць ваше жыццё. Да пабачэння!